люблю, хто як мене рано будить, я кулаки геть люблю. Першымі ў гэты вечар на сцэну выйшлі госці з Украіны, удзельнікі кіеўскага маладзёжнага камернага хору «Сафія». Для слухачоў яны падрыхтавалі музычны мікс сучаснай еўрапейскай трэндавай галасавой музыкі і дапоўнілі праграму фольк-хітамі. Отлично фестиваль, нечего мне даже сказать плохого про этот фестиваль. И замечательные абсолютно люди нас встречали, и потрясающая была организация, все было замечательно. Публика замечательная, фидбэк шикарный, люди реагируют буквально на каждое движение, потрясающая атмосфера. Польская спявачка Йоханна Наврат ужо любіміца брэсцкай публікі. На фестывалі яна ўжо ў чацвёрты раз і да кожнай сустрэчы з берасцейцамі рыхтуецца асабліва старанна. Mnie bardzo spodobało się przede wszystkim to, że Мне вельмі падабаецца, што на адной сцэне могуць сустрэцца і інструменталісты, і вакалісты у суправаджэнні прыгожага аркестра, як аркестр тэлебачання і радыё з Мінска, так і аркестра драматычнага тэатра пад кіраўніцтвам маэстра Сасноўскага. Мы змаглі стварыць выдатную музыку. Вельмі прыемна, што артысты з усяго свету сустрэнуцца ў Брэсце. Другі раз на брэсцкім фестывалі артыст Марыінскага тэатра Вадзім Кравец. Мои предки из Беларуси, вот, и очень приятно приезжать, так скажем, в русскоязычные регионы. Вот. Мне очень приятно. Вот. И здесь очень теплая публика. Это большое, большое событие для очень большой аудитории. Я просто счастлива. Я не знала, что такой получится красивый фестиваль, но он просто красивый и очень какой-то цельный и яркий, и как-то всеми ожидаемый по любви. И сегодня меня без конца целовал Том Синатра. Очень доволен публикой, сказал, что роскошно, и как хорошо, что он приехал в Беларусь. Фестываль завершаны, але гэта толькі пачатак. Увесь юбілейны для Брэста год пройдзе пад знакам творчасці. Яўгенія Мароз, Роман Філюсіш, тэлерадыёкампанія «Брэст».